Вітаю вас у ефірі Беларусацэнтрычны праект пара. Многія сцэнары, якія я апісваю на нашым канале, блізкія да ісціны. Пра гэта сведчаць рэакцыя знутры краіны. Напрыклад, у апошнія дні пачаліся прамыя пагрозы, што хоць ты за мяжой, сочым за кожным тваім крокам, прадпрымем меры ў кожны момант. Вось такія запалохванні. Сёння раніцай проста грохнулі мне камп'ютар. Магчыма, не атрымаецца нават там аднавіць, і трэба проста всю сістэму знішчыць, там усталёўваць усё наноў. Вось такія сігнальчыкі. А што ж адбываецца? Усё это ўскосна сведчыць пра пачатак эскалацыі ўнутры краіны. Пачынаюцца працэсы, пачынаецца кульмінацыя. Так? І мая аналітыка пра тое, што адбываецца, у ёй бачаць пагрозу. Не лукашэнкаўцы бачаць агенты рускага міра, бачаць ФСБ. Дык што адбываецца? Па сутнасці ў Беларусі сітуацыя двоеўладдзя. Адно крыло гэта прапуцінскія, пракрамлёўскія прадстаўнікі вайсковай хунты і генералы пракрамлёўскія, як мы іх неаднойчы называлі. Вось менавіта тыя, якія забілі Макея ў свой час. Яны ведаюць пра тое, што ў Крамлі ўжо прынятае стратэгічнае рашэнне, што Александра Рыгоровича трэба прыбіраць, трэба яго замяняць. Яшчэ ў 2020 годзе яны думалі пра гэта. Мінула нямала год, і там хочуць памяняць Лукашэнку. Іхная задача, каб, не дай Бог, не адбылося нейкіх манеўраў у Беларусі на захад, каб Крэмль у крытычны для сябе момант мог скарыстаць беларускі плацдарм для самых агідных рэчаў. І Лукашенко ведае, што гэта могуць быць за рэчы. Напрыклад, зноўку пачалася рыторыка пра ядравую зброю. Тактычныя ядравыя ўдары з Беларусі, каб у адказ прыляцела па Беларусі. Все гэтыя арэшнікі, пасейдоны, буревеснікі. Ёсць нейкі план, пра які Лукашенко ведае, і катэгарычна не прымае гэтага плану. А вось задача пра крамлёўскай хунты гэтай, ці крыла вось гэтага прапуцінскага, у тым, каб яны маглі ў патрэбны момант беларускі плацдарм скарыстаць напоўніцу і падставіць Беларусь пад знішэнне. Давайте просто так скажам. А для іх это просто сацыяльны ліфт, статус там і гэтак далей. Сталіністы, імперцы, найагіднейшыя людзі. А ёсць лукашэнкаўцы, якія, здавалася б, все зрабілі, што патрэбна Пуціну. Найгоршыя рэчы, горш, чым нанясенне ядравага ўдару па Беларусі. Я дзяліўся аналітыкай, хоць і ўскоснай. Так? Самыя прапагандысты раскрылі інфармацыю пра выраб хлеба ў Беларусі. 300 тысячаў тонн хлеба там выраблена было ў 24 годзе, а адзін беларус спажывае 73 кілаграмы. Белстат пралічыў. Ну дык падзяліце адно на другое, атрымліваецца, што ў Беларусі немногім больш за 4 мільёны чалавек. І хоць это ўскосныя сцверджанні, я думаю, калі называць лічбу там у межах 6 мільёнаў, уявіце сабе, дык это страты Беларусі нанесеныя, горшым бы стратэгічны ядравы ўдар па нейкім абласным цэнтры нанеслі б. Лукашенко все неабходнае зрабіў. Зачысціў плацдарм ад усіх незгодных. Это не толькі рэпрэсія, это то, што мільёны людзей з Беларусі выехалі. Усё, што было патрэбна Пуціну, каб беларусы яму не перашкаджалі. Але упіраемся ў тое, што Лукашэнку хочуць прыбраць, а гэта ягоная ідэя, фікс, улада, якую ён катэгарычна не хоча губляць. І вось ён канфлікт паміж вось гэтымі прапуцінскімі і паміж лукашэнкаўцамі. Многія лукашэнкаўцы таксама ж, напэўна, пойдуць ва ўціль. Як кіраўнік КДБ Іван Церцель, якога там у Москве, мяркуючы па ўсім, ненавідзець, паляк, вораг патэнцыйны. Вот такія справы. І тут эта эскалацыя, все не адбывалася. Я ж 1,5 года ўжо пра гэта кажу. Так здарылася, так? Сітуацыя на вайне ва ўкраіне прабуксавала ні туды, ні назад, а все это адбывалася пад ціскам геапалітычных фактараў. Гэтага не адбывалася. Быў інцыдэнт з забойствам Макея, міністра замежных справаў, але далей патушылі, далей это у міжусобіцу не пайшло. Але падобна на тое, што ўсё ж такі да кульмінацыі мы набліжаемся. І падзеі прайшоўшага тыдня, тое, што на гэтым тыдні здарылася, што, магчыма, многія прапусцілі, сведчаць, што эскалацыя блізкая. І нічаму не здзіўляйцеся,
што пачне адбывацца ўжо вось у наступныя месяцы. Дык што от здарылася, што гэта былі за падзеі? У пачатку тыдня прайшла, здавалася б, шараговая, здавалася б, нязначная нарада ў Лукашэнкі, нешта там па дапрацоўцы праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на 26-30 год, вось такога плана. Але самае цікавае, што вот эту праграму яны збіраюцца абмяркоўваць падчас усебеларускага народнага схода, які не правялі ў пачатку года, а зараз з нейкіх прычын ім трэба гэты ўсебеларускі народны сход праводзіць. У чым жа тут справа? Я нават скажу, так званы ўсебеларускі народны сход. Гэта падстраховачная мера для Лукашэнкі. Вот калі б яму не ўдалося перабрацца прэзідэнтам, што, маўляў, паводле іхнага лукашэнкаўскага заканадаўства, галоўная пасада ў краіне гэта старшыня ўсебеларускага народнага схода. Это была вот першая задача вот этой так званай структуры. А другая задача гэта калі з'явяцца нейкія непрымальныя для Лукашэнкі планы Пуціна датычна беларускага плацдарма, які, здавалася б, знаходзіўся пад эфектыўным кантролем расейцаў. Але так здарылася. Напалі на Украіну. Украінцы далі адлуп. Адбылося адступленне з поўначы Украіны. Праз Беларусь войскі расейскія вывелі. Расейцаў так адносна мала ў Беларусі апынулася. Так быў канструкт вот з гэтай пракрэмлёўскай хунты, вот этой все генералы, Карпенкоў першую чаргу, што вот яны прыгледзяць за Лукашэнкам, каб ён там на манеўры не пайшоў. Ну, па сутнасці, эфектыўнага кантролю Расіі не здарылася, так? Ці часова не здарылася. Вось такая гістарычная цікавостка. А зараз ім патрэбны зноўку эфектыўны кантроль. Ім патрэбныя нейкія аперацыі з Беларусі, нейкія жудасныя, непрымальныя нават для Лукашэнку, які все зрабіў для знішчэння Беларусі, здавалася б, так? Але не хоча страціць сваю ўладу. І вось УНС будзе праводзіцца менавіта з гэтай мэтай. Володя, мы хочам, мы за, мы все. Ну, слухай, народ сказал, вот у нас законодательство там и так далей. Вось сэнс гэтага УНС. І вось падчас нарады ў Лукашэнкі там доўга лілі ваду на млын. Значыцца, што пахаць, перапахаць, трэба ўбраць сена, трэба там нейкія пасевы і гэтак далей. Это тое, што па тэлебачанні паказалі там і на сайце Лукашэнкі. Але ўжо да канца размовы пачалі падыходзіць, значыцца, да самага важнага. Нейкія там 5-6 прыярытэтаў, што-то трэба падрабіць, і ў выніку вывелі размову на самую важную, як бы вот так між іншым, так, пра стратэгічныя, пра вайсковыя пытанні. Пра вось гэтыя буревеснікі, пасейдоны, ну Лукашенко ж ведае, што там расейцы плануюць, што яны яму прапановваюць, нешта абсалютна для яго непрымальнае. І вось што сказаў Лукашенко. Давайте пригадаем, хто не слухаў вось гэтую нараду. Группа Головченко предлагает, может где-то и раздробить какой-то приоритет, типа обороны внести, а вы предлагаете, что не надо, они уже обсуждены, эти вопросы. В чем можно поддержать работу группы по обороне, допустим? Это наиактуальнейший вопрос. Да. Орешник, ядерное вооружение. Ну, буревестник Посейдон нам не нужен, конечно, потому что этот буревестник, если он летает сутки, можно запустить с Владивостока, он любую точку поразить. Зачем его тащить на передовую? Или, допустим, Посейдон. Ну, что мы на Нарыче будем Посейдон этот запускать? У нас моря нет. Ну, бачите, якая ситуация. Не трэба буревестника в Беларуси. Не трэба Посейдона, все нормально. Все, мобильной обороной будем заниматься. Ни на кого не збираемся нападать, вы не збираетеся. А Путіну, якога пагаршаецца ситуация, эканамічная, там до вялікага крызісу справа ідзе, можа быць, абвалу. І Лукашэнку трэба ратавацца ад гэтага абвалу. І як ні круці, карацей, маскалёў Беларусі не патрэбна, не павінна быць ні іхнай тэхнікі, нічога. І вось, зрабіўшы такі вось намёк пра буревеснікі і Посейдоны, праходзіць літаральна 2 дні, на сайце Міністэрства замежных справаў Расійскай Федэрацыі з'яўляецца недвухсэнсоўны допіс, там са спасылкай на інфармагенцтва ТАСС. І вот эта рэч, на якую трэба звярнуць увагу. Адказ Лукашэнку. Значыцца, это было інтэрв'ю нейкага дырэктара другога дэпартамента краін СНД Міністэрства замежных справаў Расіі Палішчука.
І там со старта, з першого абзаца «Беларусь, буревестник», вот отказ Лукашенко. Ну, самое цікавое, это то, что вот Полищук каже, что там в последние годы качественно укрепилась договорно-правовая база союзного государства. Ну и так далее. В 2024 году Высший Госсовет утвердил концепцию безопасности, а президенты двух стран подписали межгосударственный договор о гарантиях безопасности, вступивший в силу в марте сего года. То бок все, законодаўства падведзена, каб мы маглі Беларусі як плацдарм выкарыстоўваць і рабіць все, што хочам. Вось з беларускага плацдарму. Вось пра што кажа гэты Полищук, так? И вот про этот документ, что Лукашенко подписывал, что в нем зафиксирован перечень взаимных обязательств по обороне, защите суверенитета, независимости, бла-бла-бла. Для этого могут задействоваться все имеющиеся силы и средства, включая ядерное оружие, в соответствии с основами государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Зноўку про ядровую зброю заговорили. Я неаднойчы папярэджваў, складаны для сябе момант будуць экстраардынарныя крокі, каб паспрабаваць усіх напалохаць і на калені паставіць. Крокі гэтыя будуць здзяйсняцца з тэрыторыі Беларусі, каб калі што не па Крымлю лупанулі, а па Беларусі. Дарэчы, тактычнай ядравай зброі ў заходняй Еўропе няма. І ударыць можна толькі стратэгічнай. Ну что яшчэ кажа Полищук, подсумовывая. Иными словами, российский ядерный щит надежно прикрывает наших белорусских союзников, а обновленная договорно-правовая база дает возможность размещения в Братской Республике любых средств защиты, включая все новейшие типы вооружения. Сутнасць у чым? У тым, што Лукашенко, ты там рот не раскрывай. Што захочам, то поставим. І што захочам, то і з Беларусю зробім. І ты не вылузвайся. А Лукашенко, наадварот, кажа, што не трэба яму. Ні арэшнікі, ні пасейдоны, і тэхніка расійская ўжо не патрэбная. І расейцаў у Беларусі не патрэбна, мы як-небудзь самыя справімся, пра што ён таксама заэвалюявана падчас гэтай нарады сказаў. Действительно, россияне помогали, помогают и будут помогать в силу той политики, которую мы проводим в отношении России. Но основные вооружения нам надо иметь свои. Еще раз подчеркиваю, ракеты – это хорошо. Но воевать будут люди. И те вооружения, которые людям нужны, мы должны создавать. Автоматы, пулеметы, пистолеты и боеприпасы к ним, мобильная техника. Мобильные группы нанесли удар и сбежали. На этой же машине уехали быстро. Мы имеем такие машины. Да и китайцы нам предлагают, свои россияне, но у нас свои. Очень хорошие, Волод выпускает автомобили. Так? Поэтому все равно вот род войск этот будет решать эти проблемы на нашей территории. На других территориях мы не собираемся воевать. Нам не надо захватывать Литву, Латвию, Польшу. Нам своей земли достаточно. Поэтому мы строим свою оборону в этом. Надо на это реагировать. Головчин считает, что это надо подчеркнуть. Вы считаете, что это не надо делать, это уже решение принято. И то правильно, но масло масляное, там, или если лишних 100 грамм масла на хлеб намажем, хуже не будет. Бачыце, не трэба расійскай тэхнікі. Волаты падавайце для мабільнай абароны. І паверце мне, не ад краін НАТО на захадзе мабільная абарона, а вот ад Росгвардыі, ад расійскіх войскаў, якія-то збіраюцца Александр Рыгорович адправіць ва ўціль, а яму гэтага не хочацца. Вось якія сцэнары ў галаве у Лукашэнкі, вось чаму кантакты з амерыканцамі. Тут здавалася ўжо трэба перамаўляцца з Зеленскім, каб украінцы Лукашэнку дапамаглі. Для Украіны ж это таксама ў стратэгічным сэнсе найважнейшая кропка Беларусь. А Владимир Зеленскі возьми да і заяві, што Лукашенко адкажа за свае злачынствы, таму што там ведаюць, што рыхтаваўся Лукашенко да нападу на Украіну, а яшчэ і Пуціна нацкаваў, падказаў, давай. Збіраўся 3 вобласці кантраляваць. Прасіў партоў на тэрыторыі Украіны там для транзіту сваіх грузаў. Пра все пра это украінцы ведаюць. І вот не складваюцца з украінцамі. Адна надзея на Амерыку. І справа не в эканоміцы, што расійская там крах будзе эканамічны і за ёю Беларусі таксама, і зноў-такі ўлада Лукашэнкі пад вялікай пагрозай.
Трэба дыверсіфікаваць экспарт. Амерыканцы, памажыце адкрыць для нас клайпецкія порты для калейкі, замірыцца з палякамі. Пятая калона не дазваляе гэтага рабіць. Вось у чым канфлікт, які набліжаецца, як я ўжо сказаў, да эскалацыі. Гэта абавязкова здарыцца. Я думаю, што ў хуткім часе гэта здарыцца. Но бачце, як з амерыканцамі. Вельмі для нас пазітыўная іхная палітыка. Для амерыканцаў Беларусь крайне важная краіна. З тае прычыны, што вось уплыў Беларусі, это ж проста, калі вось уплываць на Беларусь і не будзе стратэгічнага кантролю Расіі, все, Пуцін як без рук, як атакаваць Еўропу, як пагражаць. Это ж проста забраць у Пуціна Беларусь, гэта проста параза, развал усёй гэтай пуцінскай імперскай канцэпцыі, параза ў вайне, развал Расіі. Амерыканцы это разумеюць, але шавуляцца вельмі павольна. Даўным-даўно трэба было ўжо збіваць сусветныя кошты на нафту, а яны яшчэ і падраслі ад тых выпускаў, дзе я спадзяваўся, што зніжэнне цэнаў імклівае адбудзецца. Все абяцаюць, і все гэтага не здараецца. На жаль, павольна ідуць гэтыя працэсы. Но тым не менш, толькі амерыканцы могуць дапамагчы Лукашэнку здзейсніць манеўр. Ведае ён, што для Крамля ён збіты лётчык. І вось пры дапамозе амерыканцаў здзейсніць манеўр, каб яны дапамаглі. Вот это ружовая мара Лукашэнкі, а можа быць не ружовая, цёрты калач. Ну, прынамсі, вось што ён хоча прарабіць. А пра крэмлёўская пятая калона якраз таки дзейнічае такім чынам, каб Лукашенко вот гэты манеўр правернуць не змог. І канфлікт, эскалацыя абавязкова здарыцца. Ужо раней мелася здарыцца. Калі б вайна ва ўкраіне не была ў той фазе, за якой мы назіраем ужо некалькі год, ні туды, ні сюды. Але пад ціскам геапалітычных фактараў эскалацыя ў Беларусі абавязкова здарыцца. І нічаму не здзіўляйцеся. І все будуць пад пагрозай. І лукашэнкаўцы, вот, якія за сталом на нарадзе сядзелі, і тыя, што мне пагражаюць прарасейскія, і все мы з вами. І яшчэ невядома, хто будзе рызыкаваць больш. Часы будуць цікавыя і небяспечныя. І напрыканцы я хачу, ведаеце, пагутарыць пра сімвалы, знакі. Я люблю такія рэчы метафізічнага кшталту. Вось у 2020 годзе, калі вот рэгістравалі Ціхановскую, там другіх кандыдатаў на прэзідэнта Беларусі, помніце, сокалы скінулі прама перад журналістамі мыш на плошчы Незалежнасці. Вот рэдкая з'ява. Многія ж, напэўна, з гледашоў гулялі па той плошчы Незалежнасці, па іншых вуліцах. Вы калі-небудзь бачылі, каб птушка мыш скінула пад ногі вот вам проста, калі вы гуляеце. А тут журналісты. Ну і все ж таки выйшла. Таму што калі ўжо ініцыятыва у падзеях 2020 года была страчаная, людзей гналі на амбразуру. У выніку это прывяло, што і Лукашэнку прывязала там да Расіі, і здаў ён это вот плацдарм беларускі без варыянтаў, пакуль украінцы не пагналі расейцаў з поўначы. І у выніку з чым вот гэтыя дымсілы займаліся, так, вот гэтыя злівы гэтых вот чорных кніг Беларусі, планаў перамога, дапамаглі зачысціць плацдарм. Па сутнасці займаліся тым, чым вот это прарасійская пятая калона. Вот такія я раблю для сябе высновы. І ну што, хіба не так атрымалася? Хіба ў іх не супалі мэты? Ну, па выніках мы бачым, што займаліся па вялікім рахунку тым жа самым, так? І не даць Лукашэнку здзейсніць манеўру. Тое самае, што і Крымлю было патрэбна. Нездарма там з самага пачатку з'яўляліся всякія топавыя крымлёўскія піяршыкі вакол вот гэтага ўсяго атачэння, да? Мінтусаў, які сябе беларусам называе. Датычны па ўскосных прыкметаў быў такі Громаў, першы намеснік адміністрацыі пуцінскай. Все это, вот, ведаеце, час і вынікі, калі все прааналізаваць, все расстаўляюць на свае месцы. Пра другія знакі я хачу пагаварыць. На гэтым тыдні прыгадвалі 5 гадоў з дня забойства Рамана Бандарэнкі. Рамантычны хлопец з двара пераменаў, які выйшаў абараняць бел-чырвона-белыя стужкі і якога забілі. І вот на пахаванні Рамана Бандарэнкі журналісты заўважылі такую з'яву сонечнае гало. І лічыцца, што это з'ява, што это вот кепская прыкмета для захопнікаў, для акупантаў. Такая ж з'ява была на пахаванні Кастуся Каліноўскага
бацькі беларускай мадэрнай нацыі, які і бацька журналістыкі беларускай, і літаратар, які першы пачаў от голасна казаць слова «беларус», бацька мадэрнай нацыі. І тады здавалася, што вось ён час пераменаў, вось ён час Божай справядлівасці для нашага народа. Але мы не тое, што на месцы захраслі. Па Беларусі быў жудасны удар нанесены. Но Божых планаў ніхто не можа прадказаць. І ў гістарычных маштабах вот этой 5 гадоў жудасных, якія мінулі, яны, это зусім кароткі прамежак часу. І ўсё-ткі, калі прааналізаваць геапалітычныя тэндэнцыі і працэсы ўнутры краіны, я перакананы, што мы набліжаемся да кульмінацыі. Нічаму не здзіўляйцеся. Да сустрэчы.